что у повным сэнсе патрабавання да журналістыкі адпавядаюць менавіта незалежныя газеты, бо яны самі вызначаюць, пра што пісаць, як пісаць, каго крытыкаваць, каго хваліць. А дзяржаўная прэса ў нас, на жаль, цалкам залежная ад дзяржавы, і там журналіст у гэтым сэнсе зусім не вольны. Таму, калі ўжо працаваць у журналістыцы ў Беларусі, то трэба працаваць толькі ў незалежных СМІ, я ў гэтым пераканана. А працаваць журналістыка ўвогуле цяжкая прафесія, і таму, калі ёй займацца, то працаваць цяжка ва ўсіх краінах. А ў нашай краіне, калі незалежнага журналіста разглядаюць як ворага, як агента, яшчэ немаведама каго, зразумела, працаваць цяжка, але вельмі цікава. Працаваць я скажу, што ну і цяжка, і цікава. І мне ўвесь час падаецца, што 20 гадоў то як быццам бы мы ўвесь час ішлі па льду і кожны раз баімся паскользнуцца, таму што акрамя, як бы сказаць, Іосіфа Паўлавіча, які ўвесь час патрабуе толькі тэксты цікавыя, сенсацыйныя, эксклюзіўныя. У першую чаргу мяне трымае тут Іосіф Паўлавіч. Бо мы пачалі працаваць з ім яшчэ ў 1990 годзе, калі была народная газета. З таго часу неяк лёс развёў на нейкі час, я працаваў пры Зволі, у Звяздзе, але ізноў-такі вярнуўся да Іосіфа Паўлавіча ўжо ў народную волю. Але пры Спадары Сярэдзічы народная газета была самым папулярным выданнем у краіне на той час, у 90-е гады. Тыраж даходзіў амаль да мільёна, там 600-700 тысяч быў. І натуральна, многія з той каманды прыйшлі ў народную волю. Ну, канешна, і мне хацелася працаваць разам са старым калектывам. Газета выйшла 11 ліпеня 1995 года. Все зразумелі. І ўлады, і мы, ўсё, што трэба працаваць, проста працаваць. Ну якая розніца? Проста ці мы начавалі там недзе ў дарозе, ці нас там затрымлівалі, арыштоўвалі ў Дубровна, там, у Ашмянах, там, інші, але газета выдавалася. Ну са спазненнем на суткі другія даставлялі, быў час, калі ў канвертах, у шапіках падпісчыкаў, да. Гублялі тыраж, вядома, але ж выжыла газета. А самае цікавае, што выжыла тая газета, якая прыносіць больш карысці, чым усе астатнія дзяржаўныя разам узяты. Ёсць узор еўрапейскай журналістыкі, ёсць узор сусветнай журналістыкі, да чаго мы імкнемся. А што тычыцца нашай краіны, то мы робім усё, што ад нас залежыць, і нават больш, чым ад нас залежыць, тым, каб у гэтым плане нам можна было глядзець у вочы і чытачам, і нашым апанентам, і прадстаўнікам улады, таму што мы робім сумленную журналістыку.